Сусветны рэкорд па скачках на адной назе на працягу 15 секунд усталявалі віцебскія школьнікі. Яго зафіксавала Міжнародная федэрацыя гіравых відаў спорту. Мерапрыемства прайшло ў рамках 3-й сусветнай алімпіяды па гіравым трыятлоне, якую прымаў абласны цэнтр. Адной з намінацый спаборніцтваў з'яўляецца усталяванне калектыўнага рэкорду Гіннеса. На стадыёне 46-й сярэдняй школы Віцебска арганізатары сабралі больш за 1000 чалавек, якія синхронно выканалі цікавае задание. Где более 1000 человек выступать очень, конечно, сложно, но буквально за 15 минут ребята приспособились и значительно улучшили синхронность прыжков. Ну, свое главное итоговое слово скажут эксперты Гиннесса, но я по своему опыту полагаю, что данная номинация должна быть утверждена. И если у нас получилось поставить этот рекорд, мы адресовали его лично для Беларуси. Пускай это маленький прыжок, маленькая ступенька, но мировой рекорд, пускай Беларусь станет еще на одну ступеньку выше в мировой арене спорта. Усе матэрыялы, а гэта 4 экземпляры відэаздымкаў, арганізатары мерапрыемства адправілі ў лонданскую штаб-кватэру сусветных рэкордаў Гіннеса для рэгістрацыі гэтага дасягнення. Адказ замежныя спецыялісты павінны даць на працягу 3 месяцаў. Калі рэкорд будзе зарэгістраваны, спецыялісты Міжнароднай федэрацыі гіравых відаў спорту перададуць сертыфікат на захоўванне ў сярэднюю школу нумар 46 Віцебска.